Тыдзень лесу працягваецца. Прыняць удзел у традыцыйнай экалагічнай акцыі запрасілі ўсіх жадаючых. Прадстаўнікоў органаў улады, грамадскіх арганізацый і проста аматараў беларускай прыроды. Сёння разам з работнікамі лясной гаспадаркі пасадкай маладых дрэў займаліся студэнты і школьнікі. Падрабязнасці ў матэрыяле Ганны Каральчук. Самое главное при проведении лесокультурных работ – соблюдение охраны труда и техники безопасности. Ноги на ширине плеч, меч, колесо, потом посадочный материал на себя, от себя притоптать, да, и проверить. Заделать корневую систему. Спецыяльны інструктаж з добраахвотнымі памочнікамі праводзяць для таго, каб максімальна знізіць страты падчас пасадкі. А дапамагаць супрацоўнікам рэчыцкага лясгаса на гэты раз прыехалі піянеры-цімураўцы, валанцёры руху «Добрае сэрца» і байцы студэнцкіх атрадаў БРСМ. На плошчы ў 3 гектары каля вёскі Аляксандраўка яны высадзілі 15 тысяч маладых соснаў. Новы лес будзе насіць сімвалічную назву «Юнацтва». Пасля некалькіх гадзін работы ўдзельнікі акцыі кажуць, што нічога складанага ў працэсе няма, але яны ўсё ж такі крыху стаміліся. У нас тут две школы, я знаю. Учу в средней школе номер 7 города Речицы. И сегодня мы собрались в параллели 10 классов, чтобы посадить деревья. Посадили уже половину дорожки, наверное. Ну, не совсем тяжело, но раньше никогда не делали такое. С посадкой молодых лесов треба укластися оптимальный термин. Покуль у поверхневом слое глебы, еще есть вильгать, и рослины находятся у стане спокою. Саджанцы – мясцовые, выращенные у годовальнику при лясгасе. Прикладно праз 80 годов яны заменят собой пошкодженные караедом и высеченные древы. После минулогоднего нашествия насекомого шкодника узнавление потребует значные площади лесных угодзяў. Только у Гомельской области по этой причине высекли больше, як 13,5 тысяч гектаров. Все площади, которые были повреждены и вырублены в порядке сплошных санитарных рубок, они будут облесены. Согласно лесного кодекса, значит, у нас есть время 3 года для облесения этих вырубок, но мы, как правило, не ждем эти 3 года, а стараемся облесить самые короткие сроки. За 2017 год мы вырубили порядка 14 тысяч. Значит, только весной этого года мы планируем создать порядка 10 тысяч уже лесных культур. Значит, часть лесных культур мы будем создавать еще осенью этого года. Сёлетні тыдзень лесу прымеркаваны да года малой радзімы. Яго кульмінацыя адбудзецца ў суботу, 21 красавіка. Жадаючыя прыняць удзел у акцыі могуць звярнуцца ў бліжэйшае лясніцтва, дзе іх забяспечаць пасадачным матэрыялам і правядуць інструктаж. Акрамя таго, падчас рэспубліканскага суботніка актывісты маладзёжных арганізацый будуць убіраць смецце каля вадаёмаў і добраўпарадкаваць дваровыя тэрыторыі. Ганна Каральчук, Васіля Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель» з Рэчыцкага раёну.